Трамп кажа, што сёння 10:06 ён будзе размаўляць з Пуціным, будзе размаўляць па тэлефоне. Вы таксама працавалі, калі у вас былі сазвоны паміж там лідарамі, так, і вы в гэтым працэсе прымалі ўдзел. Так вось, калі яны па тэлефоне размаўляюць паміж сабой, яны чыі галасы слышаць? Ці чуюць яны сарказмы, о якіх казалась вось гэтая прадстаўніца? Чакай, па-першае, галасы. Вось чыі галасы? Яны адзін аднаго слухаюць, там, Путін і Трамп, ці яны перакладчыкаў сваіх слухаюць? Па-першае, вось такія сустрэчы, афіцыйныя баковыя сустрэчы або тэлефонныя размовы, яны, як правіла, адбываюцца пад паслядоўны пераклад. Гэта значыць, што прамаўляе Трамп, потым, пасля таго, як ён скончыў нейкую сваю фразу, пачынае перакладаць перакладчык. То бок яны слухаюць адзін аднаго, а потым яны слухаюць перакладчыкаў. То бок яны могуць пачуць сарказм нейкі, так? Яны могуць пачуць інтанацыю, яны могуць пачуць сарказм, а калі перакладчык дасведчаны, а перакладчык там, як правіла, ўсё ж такі дасведчаны, то ўвесь гэты сарказм, усю гэтую іронію ён таксама перакладзе або паспрабуе перакласці. І, спадзяюся, я зразумеюсь. А вы чуеце гэтую розніцу у вось... Таму што, на мой погляд, у розных краінах, у розных вось языкавых такіх структурах, так, у іх ёсць розныя акцэнты ў гэтых сарказмах, у гумары нават. Ці вы чуеце, вось гэта па-рознаму адбываецца? Так, заўсёды ёсць нейкія культурныя асаблівасці, і, напэўна, гэта і ёсць тая прычына, чаму на вялікіх высокіх сустрэчах у кожнага бока ёсць свой перакладчык, той, хто яго разумее, як мы лічым, лепш. А вашы профільныя мовы, зразумела, беларуская мова, расійская? Беларуская, расійская, таму што расійская мова яна заўсёды была па зразумелых прычынах больш запатрабаваная, і сустрэчаў з расійскай мовай на высокім узроўні еўразвязе было значна болей, чым з беларускай, на жаль. Англійская і французская. Англійская і французская, ага. Добра, так, каб ведаць папросту. Як вы лічыце, перакладчык мог бы утрымаць ад скандалу тады ў Белым доме паміж Зеленскім і Трампам, іх спрэчкі, утрымаць ад гэтага ён мог бы? Як перакладчык, я вельмі хачу вам сказаць, што так, калі бы там быў перакладчык, калі б ён працаваў, ён утрымаў бы, ён выратаваў бы ўсю сітуацыю, ўсё было б па-іншаму, і Амерыка дапамагала б Украіне яшчэ больш. Вельмі хачу так сказаць, напэўна, гэта было памылковым сцверджаннем, таму што калі Трамп не слухаў Зеленскага, я не ведаю, ці слухаў бы ён перакладчыка. Але перакладчык, ён ўсё ж такі мог бы ў гэтай сітуацыі дапамагчы. Чаму? Па-першае, перакладчык дае магчымасць Зеленскаму, таму, каму ён перакладае, прамаўляць на той мове, якой ён валодае вальней. А роднай мовай чалавек заўсёды будзе валодаць лепей, будзе камунікаваць больш упэўнена і больш нюансавана. Вельмі часта кажуць, што калі вы прамаўляеце на роднай мове, у вас ёсць магчымасць сказаць усё тое, што вы хочаце. Калі вы пачынаеце спрабаваць нешта сказаць на замежнай мове, то вы абмежаваны толькі тым, што вы можаце сказаць. А на высокім узроўні гэтыя абмежаванні могуць быць даволі такімі адчувальнымі. Па-другое, перакладчык ўсё ж такі вельмі часта выступае ў якасці мадэратара, і ён дазваляе эмоцыям у зале крыху супакоіцца. Так, спікеры могуць ужываць вельмі эмацыйныя словы, у іх можа быць вельмі такая нястрыманая інтанацыя. У перакладзе гэта будзе адлюстравана, магчыма, не ў той меры, не ў той ступені. Так, перакладчык ён будзе намагацца падабраць нейкія трапныя словы, але калі ён не вельмі ўпэўнены ў тым, што гэта на 100% тое, што хоча сказаць яго кліент, той, каму ён перакладае, ён усё ж такі паспрабуе выбраць нейкі больш нейтральны выраз, і для таго, каб супакоіць эмоцыю ў зале, гэта можа быць вельмі карысна. То бок гэта называецца зглажваннем углов. Так, гэта можна назваць і так. У гэтым гэта не функцыя перакладчыка, але ўсё ж такі мы хочам не перавараць тое, што кажа прамоўца. Нам трэба перакладаць яго як
мага дакладней. Ну і таму трэба вельмі уважліва ставіцца да таго, каб выбраць трапнае слово. А такія вельмі эмацыйныя словы часта вельмі складана знайсці патрэбны эквівалент. Ну і па-трэцяе, пра гэта ўжо шмат хто казаў, паслядоўны пераклад, той, пра які я казаў, калі спачатку прамаўляе Зяленскі, а потым яго перакладчык перакладае, ён дае магчымасць вытрымаць нейкую паўзу. Ён дае магчымасць лепей сфармуляваць сваю думку, трохі даўжэй падумаць над адказам, і, магчыма, гэта і ёсць тая прычына, чаму на двухбаковых афіцыйных сустрэчах часцей за ўсё выкарыстоўваецца менавіта паслядоўны пераклад. Антон, вось на гэтай сустрэчы ў Белым доме вот што наконт мімікі вы лічыце? Таму што шмат журналістаў і мы таксама абмяркоўвалі вось гэты мімікавую мову твар з субтытрамі Зяленскага. Вось гэта пра што? Вось ці вы перакладаеце такія моманты, альбо ж вось для сябе неяк падкрэсліваеце і ўсё? Ну, гэта тое, пра што я ўжо казаў, што калі прамоўца нешта кажа, нешта гаворыць, ён гэта робіць эмацыйна, ён гэта робіць з пэўнай мімікай, але яны ж бачаць адзін аднаго, яны чуюць адзін аднаго, яны разумеюць узровень такога эмацыйнага напружання. Ну, а потым перакладчык перакладзе, ён будзе перакладаць больш спакойным голасам. Мы не будзем у сваім перакладзе аднаўляць усе тыя эмоцыі, там, крычаць, калі крычаў той, каму мы перакладаем, або неяк па-іншаму падкрэсліваць інтанацыю, але яны відзяць, яны бачаць адзін аднаго, і ім эмоцыі зразумелыя. До нас долучыўся Алесь Лагавінец, нарэшце. Добрая раніца, Алесь. Добрая раніца. Добрага ранку. Вельмі перапрашаю, вы меня чуеце? Так, чуем, добра. Бачым, усё добра. Вельмі перапрашаю, нешта моя камера з лэптопа не хоча включацца і пераключилася на мобільны. Таму так, сорі. Мы рады, што вы з намі. Я ўсё чуў. Да, і вы сам згодны. А на ваш конт, вы згодны, так, са спадаром Антонам, што вось перакладчык ён бы не зрабіў бы мір ва ўсім міры, не пазбавіў бы вось гэтую сітуацыю такога піка, так, але ж ён быў бы, неяк згладзіў бы гэтыя вуглы, як гэта, на ваш погляд? У мяне не такі вялікі досвед. У мяне не такі вялікі досвед якраз перакладу двухбаковых такіх сустрэчаў на самым высокім узроўні, але відавочна не трэба абсалютызаваць. Калі мы кажам пра сустрэчу ў Белым доме Зеленскага і Трампа, то відавочна, што канфлікт наспяваў, у той ці іншай форме ён мусіў, так бы мовіць, прарвацца дзесьці. Так бы мовіць, нарыў быў. Пасля ўсяго таго, што Трамп сказаў, пасля ўсяго таго, што ён склусіў, і таксама зважаючы на асаблівасці і асобы Трампа, і асобы Зеленскага, і таксама тое, што Зеленскі за часы вайны прызвычаіўся, і да гэтага ён меў такі досвед такой больш аднабаковай камунікацыі, то бок мы ж не памятаем, калі апошні раз Зеленскі удзельнічаў у якіхсьці палітычных дэбатах на роўных. І там, відавочна, гэтая сустрэча пайшла ў той бок, што мы пабачылі палітычныя дэбаты паміж двумя гульцамі, якія кожны вёў сваю гульню. Добра. Скажем, з майго досведу, калі адказваць на гэта пытанне, калі я быў дарадцам, памочнікам Александра Міленкевіча, і мы ў свой час таксама шмат дзе сустракаліся в еўрапейскіх краінах, і так сталася, што паступова я стаў для яго перакладаць, то я, як перакладчык, да якога лідар меў давер, то мог часам згладжваць пэўныя вуглы. Але, канешне, паколькі я быў палітычна афарбаваным, я як выкладчык, можа быць, крышку лепш ведаў, як што функцыянуе, крышку лепш ведаў якісьці адценні, часам, калі, можа быць, не тая інстытуцыя называлася, я мог бы штосьці падправіць. То бок я меў зялёнае святло, таму што я карыстаўся даверам. Так? І я вельмі цешуся, калі сапраўды гэта пытанне даверу, і Александр Міленкевіч вельмі хутка, скажем, усведамляў, вучыўся, ён не даваў на гэта зялёнае святло, і пэўныя рэчы мы потым абмяркоўвалі, і ён далей выпраўляўся. Зараз, відавочна, калі больш я працую з кабінкі, то задача вельмі простая. Трэба старацца перадаць, калі гэта сінхронны пераклад, максімальна бліжэй да кантэксту. Часам
відавочна трэба не заўсёды можна 100% перадаць там сарказм, скептыцызм, сумнеў, але ўсё адно трэба старацца цалкам перадаць на іншую мову тое, што мае на ўвазе выступоўца. У меня вопрос очень простой, быстрый предполагается ответ, очень быстрый, а потом я сформулирую более расширенно, хорошо? Как вы думаете, какой процент, вопрос к обоим, просто это мнение, какой процент от всех тех сделок, договоров и так далее, которые явились следствием переговоров разных стран мира, там, например, в 20-21 веке, какой процент из всех этих сделок и договоров заключили переводчики? Ну, я имею в виду влияние. Какой процент влияния именно переводчика, его политической позиции, его человеческой позиции на вот переговорный процесс? Или переводчик как врач, он может и фашиста лечить, и там борца за высокие человеческие идеалы? Ну, што датычыцца другой частцы вашага пытання, то менавіта так яно і ёсць. Перакладчык ён перакладае, і задача перакладчыка ў тым, як каб самому не ўплываць на тое, як гэтая сітуацыя разгортваецца. Так, усе тыя дагаворы, пра якія вяліся перамовы на ўсяму працягу 20-го стагоддзя, яны былі падпісаны з удзелам перакладчыкаў. Перакладчыкі перакладалі па ўсіх міжнародных арганізацыях, і гэтыя дагаворы абмяркоўвалі на самых розных мовах. Але ўсё ж такі гэтыя дагаворы былі падпісаны не перакладчыкамі. А есть какая-то клятва переводческого Гиппократа? Не, такой клятвы няма, але усе мы разумеем, што калі да нас не будзе даверу з боку нашых кліентаў, з боку тых, каму мы перакладаем, а гэта могуць быць і палітыкі, і бізнэсоўцы, ну тады мы проста не зможам працаваць. Олесь? Ну, я думаю, что можно, конечно, крышку паўплываць, калі часам людзі не разумеюць кантэксту, і сапраўды перакладчык гэта асоба, якая ведае кантэкст тае краіны, у якую, напрыклад, паехала дэлегацыя. Мне расказваў мой калега, наш супольны з Антоном калега, што часам калі ён ездзіў з беларускімі чыноўнікамі ў якія-небудзь арабскія краіны, то ён ім дапамагаў, і па сутнасці ён заключаў гэтыя дамовы, сделкі. Я про то і пытаўся. Вот. Такія сітуацыі бываюць, асабліва калі людзі з розных там культурных кантэкстаў і до конца не разумеюць. І калі ты хочаш дапамагчы, то часам перакладчык, асабліва калі ён там на стаўцы, ён частка дэлегацыі, то відавочна ягоная роля на гэтым, часам такія прэтэнзіі выказвалі. Гэта праз, можна так сказаць, нізкую культуру тых, хто замаўляе, хто вядзе такія перамовы, што яны добра не падрыхтаваны. Але агульна я хацеў бы сказаць, што тут роля перакладчыка ўсё ж таки тэхнічная, і тут я не кідаюсь такую якісьці дэтэрмінізм, прадвызначанасць, але калі ёсць воля бакоў, то перакладчык тут ні пры чым. Толькі воля бакоў ці інтэнцыі бакоў падчас сустрэчы ў Белым доме была кожнаму паказаць свайму электарату, сваёй публіцы, што я адстойваю тыя інтарэсы, пра якія я кажу. Так, ваши інтарэсы. Тады гэта, канешне, гэта і, здаецца, сёння ноччу з'явілася інфармацыя, што Трамп прызнаў, што то, што адбылося ў Белым доме, гэта, ў прынцыпе, частка ціску на Зеленскага. То бок, ясна, што гэты канфлікт наспяваў. І вось ён такім чынам вывернуўся. Відавочна, што яшчэ суаднесціся крышку, можа быць, я гэта прапусціў. Словы, якія выкарыстоўваў Зеленскі, праўда, яны такія прасцейшыя былі. І ён не выкарыстоўваў, што англійская мова, яна дазваляе дадаваць больш нюансаў. То бок, часам не сцвярджаць так аднабакова, адназначна. І можа быць таксама праз тое, што ён адразу гаварыў, і адбыліся гэтыя пэўныя крышку непрыгожыя перабіванні іншых. Хаця ўсё было так, як захацелі гаспадары Белага дома. Тут твое пытание сейчас зараз будет. Вам хотелось когда-нибудь дать в рожу тому, с кем вы работаете? Ну, потому что если бы меня позвали перекладчиком, например, там Путин, не, Трамп, ну, все ж таки, ну, Путина какого-нибудь. Ці там, ну, я не ведаю, з ДНР, там, ведаете, Моторолы такие были. Ну, что так... хлусить? Вы чуете, что хлусить собака? И просто хочется по твару заехать. Было такое коли-нибудь? Хай Антон перший адкаже, а потім я. Антон, ну,
Бачыце, я ў сваёй працы меў вялікі прывілей, таму што я заўсёды быў на тым баку, які больш адпавядае маім поглядам. Так, я перакладаў на шматлікіх сустрэчах і з Пуцінымі, з іншымі лідарамі розных дзяржаў і рэгіёнаў, але я заўсёды перакладаў для свайго боку, для еўракамісіі, для прэзідэнтаў еўрапейскіх краін, і мне было лягчэй. Не, сваім кліентам мне не хацелася даць памоцы. А да таго не дацягнуцца. Вось вы зараз так... Алесь, а вы? Да, так. Глядзіце, у мяне была сітуацыя, калі пасля аднаго майго перакладу падчас быў на мяне наезд і прэтэнзія да мяне. І, можа быць, мой знешні выгляд, я лічу, што я чалавек шчыры, і па мне можна прачытаць, як я стаўлюся да людзей. Гэта быў пераклад, я таксама быў з боку еўрапейскага, еўразвязаўскага. Гэта быў пераклад у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі для еўрадэпутатаў, якія прыехалі размаўляць, сустракацца з беларусамі. У тым ліку была сустрэча якраз на нейтральнай тэрыторыі у нас в бібліятэцы з дэпутатамі так званага парламенту Беларусі. Гэта былі пару прадстаўнікоў з палаты прадстаўнікоў і таксама былі две асобы з Савету Рэспублікі. І узначальвала дэлегацыю беларускую Ніна Мазаева. Была камсамольская партыйная функцыянерка, якая потым была амбасадаркай у Парыжы, у ЮНЕСКО, і потым вярнулася, яна была старшынёй камісіі Савета Рэспублікі па замежных сувязях. І вось, у мяне стаўленне адпаведнае да ўсіх гэтых прадстаўнікоў рэжыму. Можа быць, гэта было бачна. Відавочна, можа быць, яна пра мяне таксама чула. І падчас майго перакладу яна зрабіла мне заўвагу, што я неправільна пераклаў, хаця мае калегі, настрое было беларускіх перакладчыкаў, нанятых еўрапейскім парламентам. Мае калегі сказалі, што праблемаў з перакладам не было. То бок яна мяне перапыніла падчас паслядоўнага перакладу і сказала, што не так. І там зрабіла, што штось не так, дэталі я ўжо не памятаю, гэта быў, здаецца, 2008-2009 год. І вынікам стала, што у нас у звычайных перакладчыкаў настроя быў адзін лідар групы, лід-тім, так? Ён прызнаў, окей, гэта памылка, просім прабачэння, давайце далей. І далей яно нібыта пайшло, в прынцыпе, яны паразмаўлялі, зайшліся. Потым я яшчэ далей даведаўся, то бок гэта ейная рэакцыя на мяне, хутчэй за ўсё і на мою беларускую мову. Можа быць, яна ведала, чым я яшчэ займаюся, апроч таго, што я падпрацоўваю як перакладчык для еўрапейскага парламенту. То бок яна пасля гэтага мне сказалі, што яна написала нейкую скаргу ў еўрапейскі парламент, і пасля пэўны час мяне не запрашалі туды перакладаць. Я крышку запусціў справу. Еўрадэпутаты, я спытаўся спачатку, былі гатовыя мне напісаць рэкамендацыю, гэтак далей, каб працягваць супрацоўніцтва, але, в прынцыпе, я не дарабіў гэта, але гэтага ліста было дастаткова, каб на пэўны час спыніць запрашэнне мяне ў якасці перакладчыка ў еўрапейскі парламент. Можа, гэта было таксама звязана з тым, што пасля 10-го года пэўнае супрацоўніцтва спынілася, і таму менш было беларускіх падзей у еўрапейскім парламенце. Але, можна так сказаць, з 2006 года, калі Александр Мелінкевич атрымаў сахараўскую прэмію за свабоду думкі, я тады, дарэчы, перакладаў ягоны выступ, цудоўны выступ, на французскую мову, то у еўрапейскім парламенце сапраўды стала правілам якіясьці падзеі, канферэнцыі, дыскусіі праводзіць на беларускай мове, то бок пераклад быў ангельская, беларуская. Алеся, указваць на памылкі публічна, ці гэта дыпламатычна ўвогуле? Так Пуцін рабіў, я ведаю, вось аднойчы. Так ён ведае ангельскую. Вось гэта дыпламатычна ўвогуле, ці гэта не норм? Я кажу, як мне асабіста гэта было, відавочна, хутчэй за ўсё не. Але, гэта, як кажуць, тым больш, што яна ўжо адышла ў іншы свет, Бог ёй суддзя. Антон, а вы як лічыце? Не, гэта, вядома, не дыпламатычна, і ўсё ж такі перакладчыкі не вельмі часта робяць такія памылкі, якія істотныя для перамоваў. Часам бывае, што і сама асоба, якой перакладчык перакладае, валодае мовай недастаткова, і тое, што лічаць за памылку, гэтае хібнае выяўленне памылкай не з'яўляецца, тое пра тое, што казаў Алесь. Але так, часам бывае, што калі бакам
абавязкова трэба аб чымсьці не дамовіцца, гэтай волі дамовіцца няма, то перакладчыкі тут робяцца тымі, хто нясе адказнасць нібыта за правал гэтых перамоваў. Такое можа быць, такое час ад часу адбываецца, не вельмі часта. Потым бывае, што перад імі нават і выбачаюцца, кажуць, што ну так, мы ведаем, што ўсё там было добра з перакладам, але так трэба было. Разумеем, што з таму боку трэба было да нечага прыдрацца. Такія выпадкі ў маёй практыцы былі. Коллеги, я предлагаю, очень просто немного времени остается, я предлагаю, а вопросов много, в формате блица. Ну, так, максимально коротко, потому что вопросов действительно очень много любопытных. Скажите, политики проверяют ли переводчиков как-то? Перед, после? Какой-то чек-ап, как это называется? Да, вот что вы там... То есть они сидят, перечитывают, может быть, потом говорят, этого расстрелять, этого на бочку с порохом, а этого моим личным переводчиком сделать. Шмат у якіх краінах і шмат у якіх арганізацыях ёсць адпаведная служба вуснага і пісьмовага перакладу. Вось яны могуць сачыць і за якасцю пераклада і адбіраць перакладчыкаў. Ну і відавочна таксама пасля перакладаў, калі гэта паважная інстытуцыя, то трэба пісаць справаздачы, і той факт, што ні адзін перакладчык гэта таксама ўзважвае, дазваляе большую аб'ектыўнасць. То бок відавочна ёсць пэўная праверка якасці. Ёсць таксама часам, зусім недавно было, не буду казаць дэталі, бо мяне больш не будуць запрашаць перакладаць. Мяне спыталіся, вось вы пераклалі назвы арганізацыі, вы правильно іх пераклалі? Я сказаў так. Там памылкова былі названы арганізацыі. І тую, которая арганізоўвала гэтую падзею, не назвалі. Як перакладчыкі перакладаюць жарты? Вось, напрыклад, калі Пуцін расказваў анекдоты як перакладаюць? Меркель вось яна неяк ёй не спадабалася. Калбасіла я, будзем так откровенно. Ці гэта таму, што дрэнна перакладалі? Ці перакладчыкі увогуле не перакладаюць такія жарты, анекдоты? Ну, перакладчыкі перакладаюць усё, яны перакладаюць і жарты, і анекдоты. Жарты і анекдоты перакладаць вельмі складана, таму бывае так, што калі нешта аб нечым хоча пажартаваць, ёсць такі прыгатаваны экспромт у нашага кліента, нават ён гэтым можа загадзя і падзяліцца і спытацца, як гэта лепей сказаць. Але калі гэта будзе сапраўды экспромт для перакладчыка, ёсць і такое, што нешта можа быць у перакладзе страчана. Спадзяюся, што не, але ўсё можа адбыцца. І акрамя таго, ёсць, як вы і казалі на пачатку, і нейкія культурныя асаблівасці, якія не заўсёды адразу можна ўзяць да ўвагі. Ну, вас, Антон, ставил в тупик когда-нибудь Путин? Медведев, Путин, вот эти пацаны, которые там про дедушек с бабушками, да, рассказывают анекдоты. Были у вас такие тупиковые ситуации, когда вы не знали, как, чтобы не покраснеть и без чувства испанского стыда перевести это вот для европейцев? Вы бачыце, зноў такі, я заўсёды меў прывілей знаходзіцца з еўрапейскага боку і перакладаць тое, што кажа менавіта еўрапейскі. Вы ж туда. Пра што там жартуе Пуцін, у яго ёсць вельмі дасведчаныя, вельмі добрыя з прафесійнага пункту гледжання калегі. Я проста назіраў за тым, як яны пакутуюць. Олесь, а вы погодитесь с тым, што это самая складаная частка справы синхрониста, жарты, анекдоты? Відавочна, таму што тут трэба ведаць кантэкст, і розныя словы могуць мець рознае значэнне. Менавіта таму, дарэчы, калі мы кажам пра ангельскую ці французскую мову, то там синхронны пераклад — гэта interpretation, то бок інтэрпрэтацыя. Тут вельмі важна зразумець кантэкст, часам ужо размова не ідзе пра даслоўны пераклад, а сапраўды паказаць кантэкст таго, пра што ідзе гаворка. Але гэта заўсёды галаваломка, гэта велізарны выклік. Часам можна, канешне, дадаць там якосьці слова, якое паказвае, вводзіць сумнеў, ці кажа, нібыта гэта маецца на ўвазе, але гэта вымагае велізарнай уважлівасці, і вельмі хуткай рэакцыі. У нас есть пытание с чата, вопрос к гостям. Перевод, сделанный AI, штучным интеллектом, точнее, происходит быстрее. То бок AI забярэ у вас працу аднойчы, ці вы лічыце, што не праца перакладчыка вельмі важная?
Ну, пакуль што не забраў. І так, мы заўсёды вельмі сочым пільна за тым, што адбываецца ў галіне штучнага інтэлекту, і гэта вельмі цікава. Гэта вельмі дапамагае ў працы і пісьмовым перакладчыкам, і вусным перакладчыкам. Але ўсё ж такі, ну, той узровень, які дазваляе сёння атрымаць штучны інтэлект, гэта не заўсёды тое, чаго чакаюць ад нас, ад перакладчыкаў. Мы ўсё ж такі перакладаем для жывых людзей з усімі іх асаблівасцямі, і пакуль што з сучасным узроўнем развіцця тэхналогіяў для гэтага перакладу патрэбныя жывыя людзі. Так, Олесь, пакуль яшчэ если есть что добавить. Давайте далей, цалкам згодны. Что касается, ну, это чисто такая моя тема. Вот, Олесь, вы часто переводили нобелевские речи, да, то есть вы присутствовали на вручении нобелевских премий, в частности, были переводчиком, когда Олесю Беляцкому вручали премию, если я правильно понимаю. Так, мы разом з Антоном былі, я ўдзячны Антону, што ён мяне далучыў да сваёй каманды. Вот. И сейчас мы пойдем просто по чернухе. Я не имею в виду писателя, я имею в виду то, что имею в виду. После таких официальных мероприятий, где вы переводчики, международные гости идут куда-то отдыхать. Автопати какой-то. Вот там они что-то там делают, выпивают, например. Вы присутствуете? Вы тоже с ними пропускаете бокальчик? То есть вы как переводчик востребованы там, или они уже там понимают друг друга без вас? Мы там перакладаем, і мы перакладалі, мы сядзелі, змянілі адзін аднаго, мы сядзелі за спінамі у прэм'ер-міністра Норвегіі і у гаспадарні Натальи Пинчук, и мы перакладалі. А политики, когда выпивают, они прикольнее становятся, язык развязывается? Ну, вы же не пьете на рабочем месте, насколько... Ну, как бы, правильно? Не, напрыканцы заўсёды можна, але падчас відавочна не. Ну, а политики как, веселей становятся? Ну, все залежыць ад чалавека. Гэта асабістая індывідуальная рэакцыя. Ён можа больш раскрыцца, ён можа, наадварот, менш, так бы мовіць, стаць менш гаварыць. Ну, відавочна, але задача наша ў кожным выпадку ніякім чынам не мяняецца. Мы мусім перадаваць думкі, таксама ведаючы пра кантэксты, і таксама, мы мусім быць у нечым такімі акторамі. Вельмі класна, я памятаю цудоўны пераклад, які Антон зрабіў летась у Стокгольме, калі была прэзентацыя кніжкі Эвы Вернавец. Так, калі ён літаральна трэба ўжыцца ў ролю, трэба у нечым, калі асабліва гэта непасрэдны кантакт, трэба імітаваць і інтанацыю, можа быць, такімі ж падобнымі фразамі і гэтак далей. Відавочна, калі чалавек мае якісьці большы градус, які павышае ягоную экспрэсіўнасць, то трэба адпаведна спрабаваць гэта адлюстраваць. Але гэта заўсёдны выклік. Антон, ну вот из вашего опыта, неужели никто не подходил к вам как-нибудь вот на такой вечеринке после какого-то официального события? Братан, скажи ему, что... І ці вы падпісваеце вось у такія моманты нейкае пагадненне аб невыдаванні, аб тайны нейкія? Ну, звычайна, калі даходзіць да гэтай частцы афіцыйнага мерапрыемства, у нас ужо так, рабочы працоўны дзень скончыўся, і мы пайшлі. Не, такога не было. Хорошо, ладно. Подписали, пагадненне, нічога не могуць сказаць. Што датычыцца пагаднення... Частка пакета. Так, это частка пакета, то бок ты граеш, ты павінен гэта выканаць. Я быў у сітуацыях таксама на вечерах, ужо позніх вечерах, там розныя размовы, розныя тосты, ну іх трэба перакладаць, трэба адпавядаць, і часам нават таксама выдаваць, што ты таксама такі ж вясёлы, як і іншыя. Што датычыцца вашага пытання пра пагадненне, пра неразгалошванне, ну гэта асноўны прынцып працы перакладчыка. Як я ўжо казаў, для таго, каб нас запрашалі перакладаць, трэба, каб нам давяралі. І таму, калі нас запрашаюць, тыя, хто нас запрашае, гэта могуць быць палітыкі, бізнесоўцы, да хто заўгодна. Яны ведаюць, што тое, што прагучала ў гэтым пакоі, за муры гэтага пакоя не выйдзе. Ну, менавіта не выйдзе праз нас, праз перакладчыкаў.
Добре. Асноўны прынцып. Продолжая, как бы сказать, мою тему, а политики, вот такие люди высокого уровня, могут прихватить матерком в беседе приватной? Между собой ругаются, вот они там, да? Ну, когда они же выходят из себя, понятно, дипломатия, все это, 5-10, но иногда бывает, нет? И как это долго? Мы же с гэтага пачыналі, з Трампа і Зеленскага. Ну, там мата не было, по-моему. Был от Зеленского. Да? Ай, не, ну он же не Трампу это сказал. Переводчик же не будет на это обращать внимание. Не, ну переводчик повинен на гэта зваротить. Ну, были ли у вас преподобные прецеденты, и как вы выходили из ситуации, как вообще это правильно делать? Ну, гэта той, пра што я таксама ўжо казаў. Так, дыскусія, яна можа быць вельмі эмацыйнай, вельмі напружанай. Такое адбываецца. Такое не заўсёды адбываецца публічна, як у выпадку з Трампам. Часцей за ўсё ж гэта за зачыненымі дзвярмі. Але такое адбыцца можа. І тады так перакладчык ён будзе намагацца перакласці як мага дакладней. Як я ўжо казаў, часам ён будзе больш уважліва ставіцца да выбару розных словаў і выразаў, таму што ўсё ж такі, калі я гэта перакладаю, я маю быць упэўненым, што гэта менавіта тое, што прагучала, і менавіта з тым сэнсам, які ў гэта укладзены. Калі ў мяне ёсць нейкі сумнеў, я, магчыма, паспрабую пачаць з нейкага больш нейтральнага выразу, але ну, эмоцыі і інтанацыю ўсе ж чуюць і самі і без перакладчыкаў, таму шмат што і зразумела. Удакладняю пытанне. Якімі словамі называлі Пуціна еўрапейскія палітыкі? Такімі, што нельга было Пуціну перакласці даслоўна, але вось, ну, было такое хоць раз на вашай памяці? Ну, ўсё ж такі на двухбаковых сустрэчах еўрапейскія палітыкі яны больш стрыманыя, чым тое, што мы бачым цяпер па другім беразе Атлантыкі. Добра, ладно. Алеся, а вам даводзілася чуць нешта такое? Лаянку нейкую? Збольшага не, паколькі, як правіла, я перакладаў на тых сустрэчах, дзе бакі былі прыязныя адзін да аднаго, ну і хацелі дасягнуць якогасьці большага разумення. А ці было на ваш, не ў вашай практыцы, а ці можа у нейкіх іншых перакладчыкаў вось такое, што вось у нас зараз перакладчыкі такі добрыя, святыя людзі. No. А вось ці было на вашай памяці хоць раз, калі перакладчык, ці вы пагоршылі сітуацыю перамоваў? Такое таксама можа адбыцца. Можа быць, што перакладчык не зразумеў нешта адразу. Можа, у перакладзе можа быць нейкая недакладнасць. Гэта звычайна ўсё ж такі не прыводзіць да нейкіх катастрафічных наступстваў, таму што ну, лёс свету ён рэдка вырашаецца менавіта ў той момант, калі мы перакладаем, і не мы адны там прысутнічаем, а якія могуць быць наступствы, ну, спатрэбіцца крыху больш часу, каб праясніць, што так, тут менавіта недакладнасць перакладу. Тут не, але ці былі дакладныя сітуацыі? Так, такое бывае. Такое бывае, такое было і ў мяне, такое было і на маіх вачах. Так, такое можа быць. Гэта... Вы не будете расказваць менавіта ў падробнасці, у падрабязнасцях? А вось у падрабязнасцях я, на жаль, вельмі мала што магу распавесці, вось менавіта з тых прычын, пра якія я ўжо вам расказаў. Ну, добра. Алесь, а вы што нешта такое памятаеце? Такога досведу у мяне, шчыра кажучы, такого вялікага не было. То бок тут больш, разумееце, гэта там, дзе я перакладаю, гэта больш канферэнцыі альбо якісьці размовы, там больш такая выказваецца афіцыйная, ну, то бок якасьці такая пазіцыя кожнага з бакоў, якая больш так менш нейтральна вербалізуецца, фармулюецца. То бок тых рэчаў, дзе я быў бы вінаваты ў тым, што да чагосьці бакі не дайшлі. Я не памятаю, канечне, бывалі моманты, калі часам проста
вылеціць слова і тады сапраўды але гэта не ўплывае радыкальна ні на што. Часам нават і самі палітыкі падказваюць. Часам было такое, што вось палітык выкарыстоўвае якосьці слова і потым спрабуе сказаць гэта. Дарэчы, было такое, гэта з польскай я перакладаў на беларускую, было такое, што гэты палітык мне па-англійску сказаў, што ён меў на ўвазе. Ну гэта мяне крышку абразіла, бо я ведаў, што ён меў на ўвазе. Я дакладна пераклаў таксама дакладным словам. Ну бываюць такія сітуацыі. Альбо забываешься, альбо цябе лічаць за дурня, табе яшчэ удакладняюць, і гэта часам, канешне, выклікае пэўную рэакцыю. Але Але ж перакладчыкі войн не пачынаюць, так, яны іх скончваюць. Так, мы все люди, и тут пытание человечий контекст вельми важный, что когда ты спокойно признаешь свою помылку, просишь пробачения, ты удокладняешь, это нормально. Давайте, у нас осталось буквально пару минуточек, посвятим их игре. Ну, я думаю, что большинство наших зрителей, если не хорошо знает там самый универсальный мировой язык, английский, да, то хотя бы, ну, может на слух воспринять. Значит, вы оба синхрониста. Начнем с Антона. Я буду сейчас произносить фразу одного известного всем нашим зрителям 100% политика, а вы синхронно, пожалуйста, переведите ее на английский язык. Договорились? Попробуем? Ну, тады нам трэба пачаць з таго, што такое сінхронны пераклад, што такое паслядоўны пераклад і узгадзіць тэрміналогію. Таму што каб я б гэта перакладаў сінхронна, трэба, каб мы ўсё ж такі сели у кабіну, узялі адпаведнае абсталяванне і пачалі... Константин мае на ўвазе паслядоўны пераклад. Ну, штучны інтэлект, каб можна было б да гэтага падключыць, так? Вы, Антон, вы... Честно, открою. Во-первых, я уже вошел в образ. Вы как хотите. Последовный это я не знаю, как вы будете. Значит, начинаем игру. Что я не... Это заявление, вам надо перевести сейчас. Что я не так сказал? Меня можно было бы обвинить только в том, что то, что я говорил, можно было бы не говорить. Но что я не так сказал? Такое таксама нам даводзіць. Вы переведете это на английский. Не, на английский я гэта не перакладу, я, напэўна, і на іншай мовы гэта не перакладу. Это было ў нейкім такім сериале, там плачет на беларускам непереводимо в скобочках, знаешь, таких. Давайте попробуем. Ну хорошо, Антон слишком дипломатичен. Олесь, попробуйте. Відавочна, гэта можна перадаць сэнс. Сэнс гэтага можна перадаць. I should have not said, but I am saying that. То бок гэта не праблема. Ну, не знаю. Ну, да, Антон. Пра што кажа Алесь, трэба разумець, у чым сутнасць перакладу. Вельмі мала людзей гэта разумеюць. Пераклад гэта не проста падмена аднаго слова іншым. Пераклад гэта перадача, інтэрпрэтацыя сэнсу таго, што было сказано. І таго, што прагучала. Гэта рэдка бывае даслоўна, слова ў слова, тое, што кажа... Давайте яшчэ такую рэч. Сапраўды, гэта вельмі складана, зважаючы на асобу чалавека, так, і на яго манеру гаварыць. Манера гаварыць, якая паказвае ягоную нізкую культуру і ягоную грубасць, так, то гэта сапраўды выклік. Але сэнс ўсё адно можна перадаць. І менавіта ўсё той фразе, якую вы толькі што тут давалі, сэнс, ён можа быць перададзены у некалькіх словах. Гэта заўсёды будзе кантэкстуальна, і гэта ніколі не будзе слова ў слова. Ну, я хотел бы все-таки маленькую цитату еще. Ну, простите, но вот мне просто интересно, вот как переводчики с этим справляются? А еще цитата, маленькая, последняя, обещаю. То, как есть на самом деле, это не просто отвратительно, это мерзко. Она поступила мелко, мерзко, она хочет быть в тренде. Мелко и мерзко. Не похоже на Меркель, что они это делали для того, чтобы обмануть. Все было серьезно. Ну как с этим работать вообще? Ну что вот тут? Понятно, контекст... Гэта магчыма, конечно, можа быць адразу ж прыйдуць не те ж самыя недакладныя словы, але кантэкст можна перадаць зноў жа. Відавочна, што так цывілізаваны ці дасведчаны палітык, ці культурны, ці адукаваны палітык гаварыць не будзе.
І А што ці- жахліва, калі мы кажам пра кантэкст, пра дыскурс, жахліва, што 30 гадоў у нашай краіне дыскурс трымае асоба, якая ўвесь час паніжае гэты ўзровень цывілізаванасці, чалавечнасці, людскасці. Гэта сапраўды, якая гэта кажа, баліць сэрца. Что лучше А быть гэта диктатором, баліць чем голубым. Мгм. Как это І у перакладзе вось гэтыя словы яны асабліва ў тым перакладзе, які будзе сітуатыўным, які будзе адбывацца вось у той момант, калі гэта было сказана, гэтыя словы будуць перададзены на больш высокім культурным узроўні. І тое, што вучыць па-англійску, будзе ствараць можа крыху хібнае ўяўленне пра таго, хто гэтыя словы прамовіў. Рабіць яго трохи больше цивилизованным и адукаваным. Зеленский мне как сын, но поступил как гнида. И выкобенивался. И выкобенивался. Что такое Да. слово выкобенивался? Зеленский как сын, да, вот, да. Ладно, что тут уже... Слушайте, спасибо вам Бедные большое, вы- Олесь, бедные вы, Антон. бедные. Ну, это Лукашенко, это же не Дякую мы. вам великий. Я думаю иногда, что политики западные, которые могли бы повлиять на то, чтобы Лукашенко больше никогда не сидел на своем месте, они просто, знаешь, они, когда вот с ним когда-то общались, и переводчики просто переводили вот весь этот бред, политики западные говорили: слушай, просто не трогай, пусть сидит. Знаешь, как мало ли, может, тронешь, и мир рухнет. Ну, мало ли что-то такое вот существует. Черт его, пусть сидит. Спасибо огромное. Дякую вам, спасибо. спадарі перакладчыкі, за Да. вашу працу і за ваш час сёння.